Далей мы працягваем знаёмства з гісторыяй сельскагаспадарчага рэспубліканскага дачэрняга унітарнага прадпрыемства «Свіцязь», структурнага падраздзялення баранавіцкага аддзялення беларускай чыгункі. У 1948 годзе ў вёсках нашага сельскага савета пачалася калектывізацыя. З гаспадарак вёсак Валеўка і Новасады быў утвораны калгас «Іскра». Кожная вёска раней з'яўлялася калгасам. У 1951 годзе дробныя гаспадаркі былі аб'яднаны ў калгас імя Варашылава. Перад вамі акт аб перадачы зямлі дзяржавай калгасу ў імя Варашылава на вечнае карыстанне. Старшынёй быў абраны Несцярэнка. З 1953 года по 1975 год старшынёй працаваў Сурага. У 1961 годзе калгас перайменаваны ў «Свіцязь». З 1975 по 1977 год старшынёй калгаса была жанчына Майсейчык. З 1977 по 1978 год Комар. З 1978 по 1995 год старшынёй быў Санько. З 1995 года по 2011 год старшынёй калгаса быў Зубец. Перад вами здымкі першых калгаснікаў, старшынь калгаса, заслужаных калгаснікаў. Працавала ў Валеўцы і машына-трактарная станцыя з 1946 по 1958 год, якая абслугоўвала 10 калгасаў. З 1946 года узначальваў МТС «Малочка». Загадчыкам палітаддзела працаваў Фаміцкі. Зараз Сурудуб «Свіцязь» узначальвае Петліч Александр Валерьевич.